Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць усё гэта і не толькі мы будзем з нашим палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте мы, можа быть, ўсё ж таки мусім трошку прайсціся по таких актуальных і надзённых навінах, навін інфаповадах, і так бы мовіць. А сённяшні інфаповод сённяшняй раніцы гэта баявыя дзеянні, фактычна вайна, якая пачалася паміж Пакістанам і Афганістанам. Там ужо нават паспелі мемныя карцінкі паўсюль закідаць у сацыяльных сетках, дзе там феечка будзіць Трампа, і типа там давай вставай, там вайну трэба чарговую разруліваць. Але смех смехам, але што адбываецца, на ваш погляд, наколькі гэтая сітуацыя небяспечная? Адбываецца сур'ёзны канфлікт, які ўжо на працягу пэўнага часу існуе паміж Афганістанам і Пакістанам. Там вельмі там напружаныя стасункі, і вось памежныя канфлікты там яны былі, гэта ж не першы раз узнікае, но зараз гэта выйшла на якасна новы ўзровень, і тут пакуль, канешне, пытанне, як яно будзе разгортвацца далей. Першапачаткова здавалася, што хаця і рыторыка такая тыповая, вельмі жорсткая з абедзвюх бакоў, там пра вайну была гаворка, што гэта сапраўды можа дайсці справа да сур'ёзнай вайны, тым больш, што і Пакістан вельмі жорстка адказаў, і гэтыя бамбардзіроўкі афганскіх гарадоў, якія былі перш за ўсё сталіцы Кабула, усё выглядала досыць так жорстка, і рыторыка была адпаведная. Потым з'явілася паведамленне з боку Афганістана, што ён уже як бы гэтая вайна спынілася і баявыя дзеянні спыніліся. Зараз зноў жа з Афганістана прыходзіць інфармацыя, но пакуль не зразумела, ці гэта сапраўды так, альбо гэта фейк. Прыватнасці я не бачу нейкіх пацверджанняў з пакістанскага боку. Магчыма, яны будуць, магчыма, будзе абвяржэнне, што нават афганцы патрапілі ў нейкі ядзерны аб'ект пакістанскі, і там сур'ёзная шкода ёсць гэтаму аб'екту. Калі гэта сапраўды так, а Пакістан, вядома, гэта ядзерная дзяржава, то там могуць быць сур'ёзныя наступствы. Но і зноў жа, пакуль гэта не зразумела, і ўсё ж таки я думаю, што сур'ёзнага вялікага канфлікта не будзе. Гэта ўсё нагадвае супярэчнасці паміж Індыяй і Пакістанам, якія таксама сістэматычна адбываюцца. Там таксама адпаведная рыторыка, ёсць пагроза вайны, нават ядзернай вайны, паколькі Індыя і Пакістан это ядерные державы, але ўсё хутка завяршаецца, ну, істотна стасункі не паляпшаюцца. Гэта ж не толькі фактычна канфлікт паміж Пакістанам і Афганістанам. Гэта з аднаго боку і канфлікт паміж Пакістанам і Індыяй, які ўжо на працягу дзесяцігоддзяў ідзе, бо ёсць стасункі, і нават выглядае нават досыць шчыльныя паміж афганскім кіраўніцтвам і індыйскім кіраўніцтвам. А з другога боку ёсць і кітайскі фактор, бо Індыя і Кітай это галоўныя супернікі ў гэтым рэгіёне, і Кітай стаіць на баку Пакістана, Кітай падтрымлівае Пакістан. То бок у гэтым пэўным сэнсе гэта яшчэ і канфлікт паміж Індыяй і Кітаем за дамінацыю у рэгіёне. Але зноў жа паўтаруся, я сыходжу з таго, што зараз будзе шмат гучных заяваў з аднаго і з іншага боку, будзе паведамляцца пра тое, што афганцы перамаглі, альбо пакістанцы перамаглі, кожны бок будзе падкрэсліваць, што ён перамог. Фактычна будуць яшчэ нейкія фейкі і ўкіды такога кшталту, але на такая доўгатэрміновая вайна ў гэтым рэгіёне, я думаю, што хутчэй за ўсё ж таки гэтага не будзе. Але наколькі вось з улікам таго, што Пакістан падтрымліваецца Кітаем, Афганістан, ну я не ведаю, тут Афганістан цяжка сказаць, ну кажуць, што Індыяй падтрымліваюцца, але ўсё ж таки ці закранаюць тут наўпрост гэтая сітуацыя, калі вот пашыраць на вот гэтае, хто стаіць у каго за спіной, інтарэсы ЗША, ці будзе тут Трамп, ЗША увязаныя апроч вось гэтага там і жадання Трампа пастаянна зараз я пайду і вайну тут спыню, нейкім яшчэ інтарэсы сапраўды нацыянальныя ЗША закранутыя?
Ну ізноў жа калі будзе пагроза таго што гэта можа быць ядерны канфлікт калі пацвердзіцца інфармацыя што быў нейкі удар по ядерным аб'екце гэта першы момант а по-другое калі пакістанцы як яны гэта таксама раз-пораз робяць пачнуць выкарыстоўваць ядерную дубінку ну пакуль вербальна вось сказаць што мы ядерная дзяржава калі што так можам зрабіць ну тут у амерыканцаў іншага і магчымасці не застанецца каб нейкім чынам у гэта умяшацца калі гэта застанецца на ўзроўні ўсё ж таки рэгіянальнага канфлікта без гэтай ядернай кампаненты Я думаю што злучаныя штаты будуць хутчэй за ўсё назіраць за сітуацыяй ну а вельмі актыўна умешвацца не будуць канешне тут могуць быць розныя падзеі ведаць калі пачынаецца вайна у вайне свая дынаміка вайна гэта не той працэс які можна там на 100% пролічыць і вось сказаць мы ідзем до гэтага кроку а вось іншыя крокі мы не робім тут могуць быць нейкія падзеі калі просто велізарная вайна будзе непазбежным калі прынамсі мы себе уявім что сапраўды там потрапілі ў важны для Пакістана ядерны аб'ект і калі пакістанцы вырашаць для сябе патрэбным на гэта адказаць адпаведным чынам але бою яшчэ больш жорстка адказаць ось тады можа і быць вялікая вайна гэта конечно на 100% гэтага выключыць немагчыма але калі ўсё ж таки паглядзець на гэты рэгіён у якім он дадзены момант стане і гэта тычыцца і Китая і гэта тычыцца Індыі гэта тычыцца таксама конечно Пакістану і Афганістану яны не зацікаўлены ў вялікай вайне там гэтая вялікая вайна нікому не патрэбна каб паказаць што вось ты моцны ты жорсткі ты прэтэндуеш на дамінацыю так а вось сапраўды ваяваць ну гэта малаверагодна прынамсі калі паглядзець на гісторыю ўсіх апошніх канфліктаў паміж Індыяй і Пакістанам яны былі крывавымі там былі ахвяры з аднаго боку з іншага боку там была вельмі жорсткая рыторыка напрыклад там мы ідзем до конца чаго бы гэта не каштавала але ўрэшце рэшт эскалацыя спынялася бо відавочна што ні Пакістан ні Індыя сапраўднай вайны з пагрозай выкарыстання ядернай зброі не жадалі ну мне падаецца і зараз і Пакістан і Індыя і Кітай і Афганістан вось гэтай самай вялікай вайны не жадаюць Давайте яшчэ трошечку по войнам пройдзем былі чарговыя перамовы наконт спынення войны ва Ўкраіне была телефонная размова Трампа і Зеленска падчас якой Трамп свае чарговыя хацелкі агучыў што ён бы хацеў каб вайна ці там скажем перамір'е было дасягнутае цягам месяца Ну мы таксама хацелі б каб і перамір'е і вайна спынілася і яшчэ много чаго але наколькі гэта ўсё ж таки рэальна что пишуць якія ваши асабістыя ацэнкі что можа быть піша еўрапейскія СМі і аналітыка но на гэтым фоне адразу ў працяг конечно вот калі Рубіо задалі пытанне что ЗША робіць для того каб націснуць на Россию то ён чамусьці сказаў про тое что ну там нейкія там санкцыі там тое сёе і але галоўны аргумент ну мы ж санкцыі супраць Украины не уводим Я калі гэта пачуў мне как бы так ад здзіўлення вочы так на лоб полезлі але что да чаго прычым тут санкцыі на Украину ад ЗША то бок гэта вот карацей кажучы як вы ацэньваеце у гэтым накірунку что адбываецца Ну магчыма Рубіо просто пераблытаў у гэтым кантэксце з Расію з Украінай такое ж таксама таксама бывае Ну і ўвогуле калі не пераблытаў то сапраўды вельмі дзіўнае і незразумелае і абсалютна нелагічнае выказванне калі паглядзець на тыя думкі якія распаўсюджаны ў экспертнай супольнасці то бок ці ў амерыканскай супольнасці ці ў еўрапейскай Ну будзем казаць у заходняй супольнасці дык верагоднасць спынення баявых дзеянняў вось гэты план Трампа што бліжэйш цягам месяца альбо яшчэ хутчэй вайна будзе спынена но гэта выглядае пакуль малаверагодна ізноў жа гэта жаданне Трампа і яны відаць будуць спрабаваць ціснуць і на украінскі бок і на расійскі бок каб дасягнуць гэтага выйсця але гэта пакуль не выглядае верагодным тым больш што яшчэ не зразумела як будзе працягвацца сітуацыя з Іранам калі там распачнуцца баявыя дзеянні ну дык амерыканцам відавочна будзе не да Расіі
і не да Украіны. Каб вайна сапраўды спынілася, гэта магчыма на дадзены момант толькі пры двух умовах, таких рэалістычных умовах. Першая умова заключаецца ў тым, каб Расія пажадала гэта зрабіць. Вось хаця б нейкім чынам пайсці на кампраміс, адмовіцца ад сваіх 100% патрабаванняў, што вось калі альбо так, альбо ніяк, Расія на гэта відавочна не гатовая, там іх рыторыка не змяняецца, і тыя інсайды, якія прыходзяць пра то, як ідуць перамовы, яны паказваюць, што Расія застаецца пры сваіх патрабаваннях перадаць увесь Донбас, каб узброеныя сілы Украіны выйшлі з Донбасу. Вось гэтае патрабаванне застаецца. Украіна, калі Украіна выканала это патрабаванне, магчыма, там маглі быць нейкія зрухі. Ну, зразумела, Украіна гэтае патрабаванне выконваць не жадае, бо гэта азначала фактычнае прызнанне паразы ў гэтай вайне. Вось гэта Украіна рабіць не можа. Акрамя таго, калі ўжо разглядаць гэта тактычна і стратэгічна, то пакідаць гэтыя тэрыторыі без боя Расійскай Федэрацыі, ну гэта вельмі складаны крок, і крок, які можа мець вельмі адмоўныя наступствы стратэгічна для Украіны. Так што украінскі бок на гэта не гатовы, украінцы не гатовы на гэта пайсці. Амерыканцы будуць спрабаваць ціснуць, каб знайсці нейкі кампраміс альбо прымусіць той ці іной бок адмовіцца ад сваіх патрабаванняў, но яны гэта ўжо робяць на працягу пэўнага часу, і мы бачым, што нічога канкрэтна там не змяняецца. Таму мне падаецца гэтыя жаданні Трампа маларэалістычнымі. Я б яшчэ про одну войну, ці так лепей сказаць про пагрозу войны хацеў бы з вами паговорыць. Ці чыталі вы з такое нібыта Статкевіча артыкул, які быў у яго тэлеграм-канале надрукаваны? Ёсць, праўда, там выказваюцца сумневы, ці это Статкевіч пісаў, ці не Статкевіч. Ужо кажуць, што там і тэзісы, якія выказвала Радзіна у эфіры ў Кішілёва, фактычна пераказваюцца. Тым не менш, тое, што у гэтым вось сцэнары за подпісам Статкевіча прапісана, як вы яго ацэньваеце? Наколькі вось гэта верагоднасць пачатку новай вайны, якая распісаная там у гэтым тэлеграм-канале, у гэтым артыкуле, у гэтым аналізе, верагодная? Ну, гэты сцэнарый у той ці іншай ступені, ён жа не новы. Калі я не памыляюся, ўсё ж такі ён сыходзіць ад расійска-амерыканскага гісторыка Юрыя Фельштінскага, які таксама ўжо, я не ведаю, калі гэта было ў 22-м альбо самая позняя, не, в 23-м, калі не памыляюсь, ўсё ж такі гэта годзе было. Ну так ці інакш, ён высунуў гэты сцэнарый пра тое, што Беларусь, тэрыторыя Беларусі можа быць выкарыстана Расіяй для агрэсіі супраць краінаў Балтыі. Прычым, дарэчы, калі не памыляюся, там у яго думка такая, што не толькі супраць краінаў Балтыі, але і супраць заходнееўрапейскіх краінаў увогуле, і супраць НАТО, у тым сэнсе, што на тэрыторыі Беларусі размяшчаецца ядерная зброя нібыта перадана Александру Лукашэнку, тым больш, што ён жа сам сцвярджаў, ўжо шмат разоў сцвярджаў, што гэта цяпер ягоная ядерная зброя, што ён тут будзе прымаць рашэнні, альбо рашэнні будуць прымацца пры яго ўдзеле. То бок ідэя там заключаецца ў тым, каб просто з тэрыторыі Беларусі можа быць нанесены ядерны удар па тэрыторыі нейкай іншай краіне, і для Расіі гэта можа быць выгадна тым, што ў выпадку эскалацыі, у выпадку адказа удар будзе, адваротны удар будзе па тэрыторыі Беларусі, але не па тэрыторыі Расіі. Вось такі механізм выкарыстання яго апісвае Фельштінскі. Новае, калі я не памыляюся, у гэтым артыкуле Статкевіча тое, што там гаворка, калі не памыляюся, сапраўды ідзе ўпершыню, што агрэсія можа быць не супраць Літвы, пра што шмат кажуць, не супраць Эстоніі, ёсць адпаведныя сцэнарыі, ёсць кнігі нават, дзе абмяркоўваецца магчымасць расійскага нападу на Эстонію. Ён закранае Латвію. Прычым, ну гэта таксама не новая вось гэта ідэя таго, што наступнай ахвярай Расіі можа стаць менавіта Латвія. Там ідзе абгрунтаванне ў Статкевіча з пункту гледжання стратэгічнага і геапалітычнага, а у розных заходніх, на захадзе гэтыя разважанні былі яшчэ ў 14
у 15 годзе, і звязаны яны былі не толькі з геаграфічным пытаннем, колькі з насельніцтвам у Латвіі, з значнай колькасцю рускамоўнага насельніцтва і з магчымай спробай России зрабіць стаўку на нейкі сепаратызм у Латвіі, на прарасійскія настроі і іншае. Што тычыцца гэтага сцэнарыя, то ідэя, наколькі я разумею, яна ж у тым, што вось удар можа нанесены быць па тэрыторыі Беларусі, і Россия гэта можа адмыслова паспрабаваць зрабіць, каб справакаваць удар, не справакаваць інакш, што удар будзе нанесены з тэрыторыі Беларусі, і ў адказ будзе удар па тэрыторыі Беларусі, для России будзе шанец тым самым пазбегнуць ядерного удара по своей тэрыторыі. Я ў гэтым не упэўнены хаця б таму, што тэрыторыя Беларусі разглядаецца Расійскай Федэрацыяй не як там іншая незалежная краіна. Яна ўспрымаецца як свая тэрыторыя. То бок, што біць тэрыторыі Калінінградскай вобласці, што біць тэрыторыі Беларусі, я думаю, што ў разуменні расійскае кіраўніцтва гэта адно і тое ж. Яны не бачаць у гэтым сур'ёзнай розніцы. Гэта першы момант. Што тычыцца ядернай гісторыі. Што тычыцца выкарыстання тэрыторыі Беларусі ўвогуле, не абавязкова ядерным шляхам. Выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для агрэсіі супраць краінаў Балтыі, той сцэнарый, які падкрэсліваецца і як верагодны апісваецца, я гэта не выключаю. Абсалютна не выключаю. Калі сапраўды Расійская Федэрацыя прыме такое рашэнне і будзе акт агрэсіі супраць краінаў Балтыі, то вельмі верагодна, што будзе выкарыстоўвацца тэрыторыя Беларусі. Ну і чаму нас вучыць гістарычны вопыт, што было ў 22 годзе. У 22 годзе беларускі напрамак праз Беларусь на Кіеў, гэта ж фактычна быў галоўны напрамак расійскай агрэсіі супраць Украіны. Калі яны зрабілі гэта ў 22 годзе, і Лукашенко на гэта пагадзіўся, альбо ў яго іншай магчымасці не было, чаму ж гэтая гісторыя не можа паўтарыцца? Ну так, да, і тут фельштынскім, але я прыгадаю, што на тэмы і пагрозы з'яўлення ядернай зброі на тэрыторыі Беларусі, як это можа успрынята быць, які адказ можа быць у выпадку выкарыстання з тэрыторыі Беларусі ядернай зброі, мы з вами, спадар Александр, абмяркоўвалі яшчэ да таго, як тут з'явіўся арэшнік, як толькі Лукашенко пачаў свае заявы рабіць, што я тут Путина попрошу, каб ён вярнуў мне ядерную зброю на тэрыторыі Беларусі. Мы ўжо тады гэтыя сцэнары абмяркоўвалі, а пра сцэнары нападу з тэрыторыі Беларусі на краіны Балтыі, пра Сувалскі калідор і ўсё астатняе мы з вами ўжо не адзін раз это ўсё таксама распісывалі. Гэта ўсё сапраўды не тое, што мы першыя, мы другія, мы трэція, к таму, што гэта тэма сапраўды агульна абмяркоўваецца, таму што яна актуальная і яна адна з верагодных сцэнараў, дакладней так, гэта сцэнар самы відавочны і магчымы. Калі ізноў жа, калі мы уявім прынцыпова, што нешта будзе ў гэтым накірунку зроблена Расійскай Федэрацыі, ну дык без выкарыстання тэрыторыі Беларусі, прыватнасць у прынамсі тэрыторыі Беларусі, магчыма беларускага войску, магчымы розныя магчымасці можна себе уявіць. Што напэўна тут важны момант, напэўна важны момант, які трэба падкрэсліць, і ў гэтым ёсць пэўная логіка ў тым, што сцвярджае Фельштынскі, ну і то, што напэўна у чым упэўнены Мікола Статкевіч. Калі мы паглядзім на гэта з заходняй перспектывы, давайте ўжо праіграем гэтую жахлівую гісторыю, што нейкі удар по тэрыторыі адной з заходніх краінаў будзе нанесены з тэрыторыі Беларусі. Тут альбо, я не ведаю, ядерная зброя, арэшнік, усё, што загодна можна уявіць. У гэты момант, калі гэта будзе зроблена, заходні бок вырашыць для сябе, што будзе адказ, то тут трэба будзе заходняму боку адказаць на пытанне. Супраць каго будзе адказ? Адказ будзе супраць Расійскай Федэрацыі, альбо ўсё ж таки адказ будзе супраць Беларусі, з тэрыторыі якой быў нанесены гэты удар. Калі мы сыходзім з таго, што адказнасць нясе ўсё роўна Расійская Федэрацыя, бо гэта расійская зброя, і відавочна, што рашэнне прымае не Лукашенко, а рашэнне прымаюцца ў Маскве, ну дык адказ павінен ісці ў расійскі бок. Гэта першы момант.
Другі момант, аднак, калі мы ўсё ж таки не жадаем ісці на максімальную эскалацыю, то бок удар нанеслі по нашай тэрыторыі, мы ведаем, што калі удар будзе зараз нанесены по тэрыторыі России у адказ, напрыклад, дык верагоднасць таго, што Россия можа пайсці яшчэ на адзін далейшы крок по эскалацыі, ну яе выключаць не трэба, яна высокая, сапраўды высокая. Таму можна паспрабаваць прамежкавы варыянт. Прамежкавы варыянт нанеслі з тэрыторыі Беларусі, пайшло ў адказ по тэрыторыі Беларусі. І вось абмен ударамі, так бы мовіць, адбыўся. У гэты момант існуе две магчымасці. Першая магчымасць. Альбо бакі спыняюцца і пачынаюць размаўляць, каб усё ж таки з нейкім чынам спыніць гэтую эскалацыю, альбо мяч тады на расійскім баку, і тады можна ісці на эскалацыю далей. То бок гэты беларускі этап, ён можа быць прамежкавым, каб павысіць шанец на тое, што не будзе зусім радыкальнай эскалацыі. Но зноў жа, гэта вельмі тэарэтычныя разважанні. Я тут не ўпэўнены, што расійскі бок будзе разглядаць нейкі удар па тэрыторыі Беларусі інакш, як удар па тэрыторыі самой Расійскай Федэрацыі. То бок яны ж самі гэта падкрэсліваюць, што гэта для іх саюзная дзяржава, што Беларусь гэта для іх тое ж самае, што і Россия, што яны будуць абараняць у двукосці Беларусь так жа сама, як яны абараняюць Россию. Ну і разглядаюць яны фактычна Беларусь як тое, што ім належыць, як сваё. Так што я ў гэтым сэнсе не ўпэўнены, што гэтыя ўсе разважанні пра магчымасць спыніць эскалацыю альбо абмежаваць прынамсі магчымасць эскалацыі праз выкарыстанне Беларусі з боку России, напрыклад, альбо з боку Захада, што гэтыя разважанні сапраўды могуць адпавядаць у выніку рэальнасці, што яны сапраўды адпавядаюць рэчаіснасці. У гэтым я не на 100% не ўпэўнены. Пытанне ад гледача праз донат. Глядач под нікам Бронкс Новак пытаецца, ну удакладняе дакладней, скажем, вось тое, што мы зараз з вами абмяркоўвалі. Чалы спрагназаваў уцягненне Беларусі ў вайну у бліжэйшыя год-два, судзячы па паводзінах і выказваннях Лукашэнкі. Што спадар Фрыдман думае на гэты конт? Я спадзяюся, што Сергей Чалы памыляецца. Што тут яшчэ можна сказаць? Ну і зноў жа, мы не ведаем, як будзе развівацца гэтая вайна. Ці сапраўды будзе спынены баявыя дзеянні ва ўкраіне, ці будзе нейкая перадышка, ці будзе Расія працягваць. Мы не ведаем, ці ўсё ж таки будзе Расія спрабаваць нешта зрабіць супраць заходніх краінаў. Ці хоча Расія сапраўды весці вайну супраць НАТО. Ну так, НАТО лічыць, што такія планы ў Расіі ёсць і такія жаданні ёсць. Ну і калі паглядзець на вопыт стасункаў з Расіяй, усё, што адбываецца пасля 14-го, я б нават сказаў, пасля 7-го году, пасля прамовы Пуціна у Мюнхене на Мюнхенскай канферэнцыі, і Грузія, Украіна і далей зараз вялікая вайна ва ўкраіне, якая вядзе. Гэта ўсё ж крокі па эскалацыі, і ўсё ідзе ў адным напрамку. Усё горш і горш, усё больш радыкальна і радыкальна. Чаму мы не можам сабе ўявіць, што той, хто ўжо развязаў гэтую вялікую вайну ў Еўропе супраць Украіны, таксама можа паспрабаваць развязаць вайну і супраць еўрапейскіх краінаў, каб паспрабаваць усё ж таки знішчыць НАТО. Калі будзе ісці ў гэтым напрамку, то тады я не бачу аніякіх магчымасцяў для Беларусі застацца ў баку ад гэтай вайны. Тады сапраўды будзе, калі Расія будзе паспрабуе весці вялікую вайну супраць Еўропы, ну тады Беларусь стане часткай гэтай вайны. Калі Расія будзе працягваць і надалей вайну супраць Украіны, то верагоднасць, што Беларусь будзе ўцягнута, застаецца, але шансаў усё ж таки актыўна застацца ў баку, у тым сэнсе, што рэальна это Беларусь частка расійскай ваеннай эканомікі, супрацоўнічаюць, даказваюць дапамогу розную, але актыўна ў баявых дзеяннях не удзельнічаюць. Калі гэта застанецца на ўзроўні вайны Расіі супраць Украіны, ну тады шанец застацца ў баку ён большы. Калі гэта будзе вайна супраць Еўропы, шансаў няма з майго пункту гледжання.
Так, Кастусь, дзякуй за донат. Справа, безумоўна, не ў суме, а у увазе. Так что дзякуй вялікі. Так, что з чаго вы ўзялі, што канал вядзе Статкевич са слоў Карачы Спараша? Мы, ну, как бы і не сказали, что канал вядзе менавіта Статкевич, тым больш, что Спарыш, наколькі я ведаю, чытаў, сам прызнаў, что ён з'яўляецца адмінам гэтага каналу. Таму я, калі і задаваў пытанне спадару Александру, я сказаў, что вось, так сказать, тэкст падпісаны Мікалаем Статкевичам. Хто насамрэч аўтар гэтага тэксту, мы не бярэмся судзіць, сапраўды, з улікам таго, які стан здароўя у спадара Міколы. Таму паглядзім. У любым выпадку тое, што там агучвалася, яно сапраўды важнае, яно сапраўды мае месца быць як варыянт, як магчымы сцэнар, і гэта нагода сапраўды вярнуцца нам са спадаром Александром яшчэ раз да гэтай тэмы, таму што я не здарма сказаў, што тэмы гэтыя у тым ці іншым выглядзе мы ўжо не адзін раз абмяркоўвалі цягам апошніх як мінімум 2 гадоў, а то можа і болей. Так, яшчэ было пытанне ад Бронкса Новака, але па шчырасці я трошку заблытаўся, бо яно сфармулявана не вельмі корректно, скажем, мягко. Ва ўсіх гэтых войнах наўкол, калі Лукашенко нават выехаць без дазволу не можа, прапанова Прокоп'ева выглядае добра. Ці магчыма гэта, параўноўваючы гістарычны кантэкст і сцэнар Вадзіма на 1-2 гады? Карацей кажучы, ўсё наблытана. Мы учора з Прокоп'евым у эфіры абмяркоўвалі, ну і как бы я прасіў яго патлумачыць, што яны з Ціхановскім маюць больш канкрэтна пад сваім вот этим тэрмінам фінляндызацыя Беларусі. І ён мне казаў пра тое, што ўсё ж таки, калі надыдзе момант, што трэба будзе нейкае заключаць перамір'е, трэба будзе неабходнасць, ну, нейкага такога, не тое, што буфера, а нейкай чырвонай такой мяжы паміж Европай і Расіяй, і у гэтай сітуацыі вельмі важна будзе стварыць, ну, скарыстацца момантам і сапраўды вот как бы Беларусь, ну, на пэўны час на умоўную такі вот шлях фінляндызацыі паставіць, вот як было ў Фінляндыі пасля другой сусветнай вайны, і вот как бы таким шляхам как бы сабе перадых атрымаць, маю на увазе для Беларусі. Ну і ў гэтай сітуацыі как бы можа і не вельмі добра сябе пачуваць Лукашенко. Ну, карацей кажучы, я не ведаю, просто тады ваше меркаванне, пару словаў наконт вот магчымасці і ваше бачанне гэтай так званай фінляндызацыі для Беларусі. Ну, я б сказаў так, прыгожа, але нереалістычна. Бо зноў жа, калі мы уявім себе гэты сцэнарый, фінляндызацыя Беларусі, і вось сапраўды возьмем гэты гістарычны прыклад Фінляндыі. Фінляндыя пасля другой сусветнай вайны ўсё ж таки у шырокім сэнсе гэтага слова была заходняй краінай з капіталістычнай мадэллю, якая шмат у чым арыентавалася на захад, але ўсё ж таки праводзіла сваю знешнюю і ўнутраную палітыку, і нават гістарычную палітыку з, так бы мовіць, з поглядам на Савецкі Саюз. Вось якасці прыклада просто прывяду зімовую вайну 39-40 году. Бо ў Фінляндыі ведалі, калі мы будзем актыўна займацца гэтай тэмай, шмат пісаць пра гэтую тэму, гаварыць на гэтую тэму, ну, гэта савецкаму боку вельмі не спадабаецца. Таму паводзілі з гэтай тэмай, яна не замоўчвалася, нельзя сказаць, што гэтай тэмы не было, але стаўленне да гэтай тэмы была, ну, вельмі асцярожная у Фінляндыі. І вось гэта тыповы прыклад. Мы дзейнічаем, але асцярожна, каб не пакрыўдзіўся савецкі бок. Але адначасова робім там пэўныя крокі ў заходнім напрамку. Ну так, НАТО немагчыма, нам гэта ніхто не дазволіць. Інтэграцыя, еўрапейская інтэграцыя, ну, таксама не дазволіць удзельнічаць актыўна ў працэсах інтэграцыі, але ўсё ж такі пэўны накірунак на заходнім напрамку ён быў відавочны ў Фінляндыі. Фінляндыя, як мы ведаем, Савецкай рэспублікай не стала.
і членам сацыялістычнага лагеру таксама не стала. Калі мы себе уявім гэты сцэнар фінляндызацыі для Беларусі, гэта той сцэнарый, які заходні бок еўрапейцаў цалкам задаволіць, бо яны з гэтага толькі выйграюць, бо гэта паменшыць уплыў Расіі на Беларусь. Гэта ўсё ж таки будзе крок. Я б нават сказаў, калі мы ўлічым гістарычны вопыт Фінляндыі, дзе зараз знаходзіцца Фінляндыя, і у еўразвязе, і у НАТО, то гэта відавочна будзе крок на захад, калі ў Беларусі будзе такі ж прыкладна, такі ж больш-менш такі сцэнарый разгортавацца. Але пытанне, якое я хочу задаць у гэтым кантэксце, а што гэта будзе для Расійскай Федэрацыі? Расійская Федэрацыя не разглядае Беларусь як краіну, якая знаходзіцца пад расійскім уплывам. Умоўна кажучы, для Расіі Беларусь гэта не Казахстан, гэта не Таджикистан, гэта не Паўночная Карэя. Беларусь разглядаецца як тая краіна фармальна незалежная, якая, аднак, і знешнепалітычна, але і ў пытаннях бяспекі, у пэўнай ступені відавочна і ўнутрыпалітычна кантралюецца Расійскай Федэрацыяй. То бок, пагадзіцца на фінляндызацыю Беларусі, гэта значыць паслабіць уплыў Расіі на Беларусь. А навошта ім на гэта ісці? І ці яны зараз знаходзяцца ў такіх умовах, каб на гэта пагадзіцца? Не, яны ў такіх умовах не знаходзяцца. Калі мы нават паглядзім на гэтыя фарматы перамоваў, якія ідуць, Расія імкнецца весці гэтыя перамовы з пазіцыі моцнага. Тут жа і нават амерыканцы ў гэтым сэнсе ёй дапамагаюць, яны шукаюць кампраміс. Там жа ніхто не давіць, асабліва на Расію зараз новымі санкцыямі. Якасна новыя санкцыі не ўводзяцца. Так, з еўрапейскага боку ёсць адпаведная рыторыка, мы не прызнаем тое, тое, тое. Ну добра, казаць гэта можна. А насамрэч гаворка зараз пра што ідзе? Што тыя тэрыторыі Украіны, якая Расія захапіла, яна будзе іх кантраляваць. Што тычыцца нейкіх рэпарацый з боку Расіі, пра гэта гаворка асабліва не ідзе. Пакаранне расійскіх ваенных злачынцаў, ну так, у Еўропе пра гэта шмат кажуць, але гэта ізноў жа з рэальнасцю мала чаго супольнага мае. То бок Расія зараз не ў такім слабым стане, каб раптам пагадзіцца на вось тую самую фінляндызацыю. Зменіцца сітуацыя, напрыклад, рэзка пагоршыцца сітуацыя эканамічная ў Расіі, будуць там нейкія ўнутрыпалітычныя зрухі. Бунт Прыгожина прадэманстраваў, што там шмат чаго насамрэч магчыма. Стабільнасць, якая ёсць, яна толькі вонкавая насамрэч. Дык вось, зменіцца сітуацыя, будзе Расія ў іншым стане, но можна будзе спрабаваць у гэты накірунак фінляндызацыі. Гэта быў бы такога кшталту кампраміс. Кампраміс з Расіяй. Кампраміс Захада і Расіі, як гэта было таксама і ў выпадку Фінляндыі у пэўнай ступені. Але для таго, каб кампраміс адбыўся, патрэбна для гэтага абодву бакі. Савецкі Саюз пагадзіўся на гэты кампраміс пасля Другой сусветнай вайны. Яны не сталі спрабаваць уключаць Фінляндыю ў склад Савецкага Саюзу. А на сённяшні дзень ці пагадзіцца Расія з такім варыянтам для Беларусі, я, шчыра кажучы, не бачу, чаму яны павінны на гэта пагадзіцца. Давайте, дарэчы, трошку закранем Еўропу, наколькі чакаць не чакаць зменаў у дачыненні палітыкі, дачыненні да рэжыма Лукашэнкі. Сёння стала вядома, што Евросоюз працягнуў дзеянне санкцый у дачыненні да Беларусі. Тут так і пазначана. Савет вырашыў, што абмежавальныя меры, выкладзеныя ў гэтым вось рашэнні Савета, павінны быць працягнутыя да 28 лютага 27 года. С аднаго боку, вот мы маем працягненне Евросоюзам санкцый у дачыненні да Беларусі. З другога боку, сігналы, як нам расказваюць, якія падае Лукашенко. Да прыкладу, стала сёння таксама вядома, што пачынаецца суд над нашим калегам, журналістам Павлом Добровольскім, якому пагражае у тым ліку па артыкуле за здрада радзіме да 15 гадоў зняволення. І гэта толькі вось адзін з такіх месседжаў, які дасылае Лукашенко. Я ўжо не кажу пра ўсё астатняе. На гэтым фоне
Як вы лічыце, спадзяванні пэўнай часткі дэмсілаў на тое, што гэты год стане годам пачатку зніжэння ўзроўню рэпрэсій, Еўросаюз мусіць змяніць сваю палітыку дачыненняў, пачаць перамовы з Лукашэнкам і гэтак далей. Наколькі яны рэальныя? Ну, пакуль так не выглядае, што гэта рэалістычныя спадзяванні. Калі мы паглядзім на храналогію падзеяў, ну быў жа прадстаўнік Макрона, які прыязджаў, вёў нейкія перамовы, некія перамовы ў Мінску. Пра змест гэтых перамоваў не паведамляецца. Дарэчы, у той жа час быў таксама і французскі прадстаўнік у Расіі. Там гаворка ішла пра тое, што будзе канал сувязі, што будуць нейкія нават, можа, тэлефонныя размовы ізноў паміж Макронам і Пуціным. Ну, пакуль увогуле нічога не адбылося у гэтым напрамку. Ні рыторыка расійская не змянілася, ні да ніякіх перамоў, прынамсі публічных, справа не дайшла. Так што не ведаю, што прадстаўніку Макрона сказалі ў Мінску, но пакуль не выглядае так, каб гэта нейкім чынам паўплывала на змяненне стаўлення Францыі і іншых краінаў еўразвяза да рэжыма Лукашэнкі. Так што санкцыі працягнуты, но гэта і чакана было. Перамовы тэарэтычна могуць пачацца, калі будзе пра што гаварыць, калі ў Лукашэнкі будуць адказы на важныя, патрэбныя еўрапейцам пытанні, калі еўрапейцы вырашаць для сябе, што Лукашенко гэта самастойная фігура, з якой можна размаўляць на тыя тэмы, якія Еўропу сапраўды цікавяць: нелегальная міграцыя, ядерная зброя ў Беларусі, арэшнік у Беларусі і іншае. Ну, гэта пакуль не выглядае так, што гэта тыя тэмы, за якія Лукашенко адказвае. І ступеня самастойнасці Лукашэнкі, яна прадэманстраваная і падчас апошняга ягонага візіта ў Маскву і тых заяваў, якія ён там рабіў, і падчас таго візіту ў Вашынгтон, які не адбыўся. Так што тут пытанне пакуль для мяне абсалютна адкрытае. Што тычыцца палітвязняў, да, я думаю, што адзіная магчымасць на дадзены момант дамагчыся вызвалення палітвязняў — гэта размовы, гэта дыялог з рэжымам Лукашэнкі. Іншых магчымасцяў няма. Іншае пытанне, што не тое, што партнёрскага, размовы на роўных тут не атрымаецца. Лукашенко дэманструе ўсімі сваімі паводзінамі, што нейкі дыялог магчымы толькі калі ён будзе праходзіць па ягоным правілам. А ягоныя правілы, яны простыя. Ён гатовы вызваляць, калі ён за гэта нешта атрымае. Калі там санкцыі будуць адменены, калі яго пакінуць у пакоі, перастануць крытыкаваць за парушэнні правоў чалавека і іншае, то ён гатовы вызваліць. І галоўны ягоны сігнал: і не думайце пра тое, што будуць нейкія ўнутрыпалітычныя змены. Я што ў краіне рабіў, так і буду далей рабіць. Іншае пытанне, што змены касметычныя, можа быць, у незалежнасці ад Лукашэнкі. Не тое, што ён насамрэч жадае, яны тэарэтычна магчымы. У тым сэнсе, што калі пачнецца там нейкі дыялог і будуць вынікі, а Лукашенко будзе зацікаўлены ў тым, каб ён працягваўся, гэты дыялог, ну, можа, ён будзе сябе паводзіць больш асцярожна. Я прывяду той жа, вось мы сёння размаўлялі пра Міколу Статкевіча. Я проста ў якасці прыклада прывяду. Тое, што Мікола Статкевіч ўсё ж такі ў рэшце-рэшт вызвалены, тое, што яны яго лячылі, тое, што яны не далі яму загінуць за кратамі, мне падаецца, гэта адзін з эфектаў дамоўленасцяў з амерыканцамі, кантактаў з амерыканцамі. Па прынцыпу, калі улады даведаліся пра тое, што адбылося са Статкевічам, як мне падаецца, они себе задалі пытанне: а што будзе у тым выпадку, калі вось ён сапраўды не вытрывае, калі ён застанецца за кратамі, калі нешта жахлівае адбудзецца? А як на гэта будуць глядзець амерыканцы? А можа, гэта нейкім чынам адмоўна паўплывае на наш дыялог, на наша супрацоўніцтва? А можа, там Кол нешта скажа? А можа, Трамп даведаецца, і яму будзе непрыемна? Ну, навошта нам такія праблемы? Ну, можа, вось менавіта таму яны і вырашылі, што трэба адказаць чалавеку неабходную медыцынскую дапамогу і яго вызваліць. Бо мы ж ведаем, колькі было выпадкаў тых людзей, якія памерлі ў Беларусі за краты. Чаму яны памерлі? Таму, што яны ў адпаведны час не атрымалі адпаведную медыцынскую дапамогу.
і уладаў гэта фактычна не цікавіла у тыя часы, калі там ніхто ні з кім не размаўляў, ім было фактычна ўсё роўна, хто там памрэ за кратамі альбо не памрэ, напішуць пра гэта заходнія выданні, не напішуць, асудзіць гэта еўразвяз, не асудзіць. Ну зараз з амерыканцамі прынамсі трошки іншая сітуацыя, таму яны і паводзяць сябе вельмі асцярожна альбо больш асцярожна. На завяршэнне, спадар Александр, ваш калега, палітычны аналітык Александр Класкоўскі лічыць, што зараз Лукашенко апынуўся на такой чарговай расцяжцы. С аднаго боку, Путін яго ўсё глыбей і глыбей уцягвае ў вайну, у гэта супрацьстаянне, пакуль што не ў гарачым выглядзе, але праз рознае супрацоўніцтва і гэтак далей, гэтак далей. З іншага боку, актывізаваўся Зеленскі, які ўжо, кажуць прапагандысты лукашэнкаўскія, згубіў страх і адкрывае рот на бацьку на іхняга. Ён паказвае, што на прыцэле трымае Лукашэнку і ўжо няма таго страху, калі што, то будзе адказ адпаведны. І ў гэтай сітуацыі, калі это сапраўды яно так выглядае, гэты апошні візіт Лукашэнкі у Маскву на сустрэчы да Пуціна. Там, безумоўна, афіцыйна агучваліся там розныя абсалютна тэмкі такія, саюзныя дзяржавы, там узнагароды, там яшчэ там нешта такое. Але насамрэч, што магло абмяркоўвацца? Наколькі ёсць сапраўды нейкая пагроза, што гэта расцяжка можа не вытрымаць лукашэнкаўская? Я бы у дачыненні да гэтага візіту я бы яшчэ прывёў бы словы адыёзнага расійскага філосафа Александра Дугіна, які перад гэтым візітам Лукашэнкі, там разважанні ў яго былі, які ў Расіі засталіся яшчэ саюзнікі. І в якасці сапраўдных саюзнікаў ён прывёў толькі две дзяржавы. Першая гэта Паўночная Карэя, гэтым сумнявацца не прыходзіцца, яны нават пралівалі кроў за Расію, так бы мовіць, у Курскай вобласці, і гэта той ваенны рэсурс, які Расія гатовая будзе, напэўна, і ў далейшым выкарыстоўваць. Гэта першая краіна, другая краіна гэта Беларусь. Беларусь, якая з'яўляецца часткай расійскай ваеннай эканомікі, Беларусь, тэрыторыя якой выкарыстоўвалася. Вось у гэтым і ўсё стаўленне і ўсё значэнне. І менавіта тое, што гэта тыя рэсурсы, якія Расія можа выкарыстаць кожны момант. За іншых яшчэ трэба весці там нейкую барацьбу, там з Казахстанам трэба імкнуцца неяк дамаўляцца і з іншымі. А вось гэта сапраўдныя саюзнікі. Сапраўдныя саюзнікі, якіх ты можаш выкарыстаць у кожны момант. Што тычыцца вось гэтай зноў жа паездкі Лукашэнкі, там вельмі трапна і, как мне падаецца, вельмі здзекліва пра гэтую паездку напісаў расійскі журналіст Андрей Калеснікаў у «Камерсанце». Там ёсць яго, калі не памыляюся, вось такая фраза, цытую па памяці, што гэтыя паездкі ў Маскву сталі для Лукашэнкі чымсьці кшталту сэнсу жыцця. Вось, і сапраўды гэта галоўнае, што ў яго ў жыцці і засталося. Калі ён туды ездзіць, гэта трэба рабіць, куды ж яшчэ, гэта ж твой галоўны партнёр, твой саюзнік, і ад якога ты цалкам залежыш, ён імкнецца дамагчыся нейкіх эканамічных магчымасцяў, грошаў, канешне, і ўсяго астатняга. А што тычыцца тэматыкі, якую расійскі бок уздымае, расійскі бок перш за ўсё зараз цікавіць вайна, і не зараз, а ўжо колькі гадоў цікавіць вайна. І, напэўна, галоўнае, што ў гэтай усёй паездкі было, гэта тыя 40 хвілінаў ці што там, ці гадзіна там была, якую Путін і Лукашенко правялі разам перад пачаткам гэтага дзяржсавету, дзе яны, напэўна, і галоўную сваю тэму, менавіта вайну, і ўсё звязанае з вайной і з ролю Беларусі ў вайне абмяркоўвалі. Як Лукашенко сябе паводзіў, дарэчы, мы ж ведаем куды больш, што Лукашенко казаў, там словаў Пуціна, там нешта з Пуцін і прамаўляў, але там было няшмат. Пуцін паводзіў сябе падчас гэтага дзяржсавету вельмі квола, яго гэта, падаецца, асабліва не цікавіла. Асабліва смешна гэта, дарэчы, выглядае ў кантэксце
той інфармацыі перад запрашэннем альбо ў кантэксце запрашэння Лукашэнкі ў Вашынгтон, калі там Путін патэлефанаваў яму ў нядзелю, каб абмеркаваць нібыта гэты дзяржсавет, наколькі гэта быў важны дзяржсавет і пытанні дзяржсавету. І вось яны былі настолькі важныя, што падчас гэтага дзяржсавету Путін просто там сядзеў, як піша Калеснікаў, і досыць ціха гэта рабіў, звычайна. І ввогуле расійская дэлегацыя паводзіла сябе вельмі сціплай, без вялікай цікавасці. Выглядае, што так. Вось. А што тычыцца вынікаў, ну калі сам там Лукашенко кажа, што якая колькасць там сумесных праектаў не рэалізавана, а чым яны там асабліва ганарыліся, што будзе зараз рэйс прамы чыгуначны, калі я не памыляюся, са Смаленска у Віцебск, і гэта ледзьве не галоўнае дасягненне у так званай саюзнай дзяржаве за ўвесь гэты час. Ну, добра, гэта яшчэ раз паказвае, што гэты праект саюзнай дзяржавы насамрэч якую вагу ён мае. Вось. А ізноў жа, падсумоўваючы, скажу, мне падаецца, што як гэта было і ў 22-м, і ў 23-м, і ў 24-м, і 25-м годзе, яны і зараз па-ранейшаму перш за ўсё абмяркоўваюць тэму вайны, гэта галоўную тэму вайны. А калі ўзяць Зяленскага, калі Зяленскі таксама як Дугін разглядае Беларусь у якасці саюзніка Расіі, які зробіць усё, што патрэбна, калі Расія гэтага будзе патрабаваць, ну дык як жа інакш можна да Лукашэнкі ставіцца? Вось так Зяленскі ставіцца. Ну так, да, в принципе, згодны, типа, что ты там хотел Совета мира и сустрэчы с Трампом, это все ерунда, на тебе вось союзную державу и сустрэчу с сонным Путиным. Тое, что заслужили, тое, что маема, то маема, сказали Лукашенку, на тым ён і пагадзіўся. Дзякуй вялікі, на жаль, трэба развітвацца. Я нагадаю, что мы со спадаром Александром сустракаемся раз на тыдзень, таму подписывайтесь на YouTube канал Еврорада, каб не пропустить наши сустрэчы. Ну и безумоўна подписывайтесь на Telegram канал и YouTube канал ужо, які спадар Александр вядзе разом со сваім калегам. Такія часам кароткія, але вельмі такія добрыя аналізы, экспрэс каментары по актуальных падзеях. Раю подписываться, сам подпісаны. Дзякуй яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.